Доброго ранку! Усім салют! Самого доброго ранку зичу вам я, Лесик. А допомагати мені будуть... Здається, що сьогодні вести доброранок буду я один. Ой, хто гэта? Хто сваволі? Гэта мы вырашылі свята адзначыць. Якое яшчэ свято? Свято снежного Лесика. Такого свята не бывае. Не было, а стало. Мы самі яго прыдумалі. Ага. Придумали яны. А я вось возьму і пакрыўджуся. Як можна крыўдзіцца, калі ў твой гонар свята придумали? Ды яшчэ такое зімовае. Нават самыя малыя дзеці будуць гаварыць, што любяць зімовыя святы, Новы год, каляды і дзень снежнага Лесика. Усе стануць пра цябе не толькі гаварыць, але і са снегу ляпіць. Лесик, ты толькі уяві, замест снегавікоў у дварах будуць стаяць снежныя лесікі. З вядром на галаве і з морквай замест носа. Не, такого носа мне не трэба. Свята хочаш, цярпі. Толькі нам з Кафій прыйдзецца глядзець, каб нос морквы ніхто не з'еў. І каб сарокі не сцягнулі. А яшчэ вы будете мне подносить тое, што я захочу. Ты пра што? А про тое, што вы павінны яшчэ і плед мне прынесці. Вось яшчэ прыдумаў. Я ж не магу змерзнуць у сваё свята. Потым яшчэ і цукерак табе захочацца. Яшчэ і пірожнага з марожаным, бо ў свята снежнага Лесіка усім можна трошкі больш салодкага. Усе чулі? Сёння можаце з'есці на одну цукерачку больш. І калі дарослыя будуць хвалявацца, смела гаварыце, што гэта Лесік вам дазволіў. Таму што сёння мой дзень, і гэта нават цікавей, чым дзень нараджэння. Лесік, тады дазволь падарыць табе цікавы мультфільм. Дзякуй, такі падарунак я вельмі люблю. Давайце глядзець. Хвіліначку. Зараз вылеціць птушка. А зараз яшчэ і са мной здымачак. Усміхайся. Добра. Ваня, цяпер ты станавіся. Зробім агульны здымачак. Толькі адзін і ўсё, таму што фотаздымкі можна рабіць бясконца. Не кожны дзень можна з героем дня фатаграфавацца. Ніякі я не герой. Як гэта? Ты самы сапраўдны герой. І зараз мы будзем у цябе аўтографы браць. Не, у мяне не трэба. Вось калі я перамагу ў навуковай алімпіядзе, тады і бярыце ў мяне аўтографы і інтэрв'ю. Ой, а на інтэрв'ю я і забылася. І правільна, не трэба ў Лесіка інтэрв'ю браць. Лепш возьміце у мяне. Ты пра Лесіка будзеш расказваць? Не, няхай гаворыць пра сябе. Ага. Ты куды? Напэўна, пабегла да інтэрв'ю рыхтавацца. Ой, Прывітанне. О. А вы хто? а мы вас не можам пазнаць. Разумеем, што нейкая зорка. Пэўна, замежная актрыса, кіно ці спявачка. Толькі мы не можам узгадаць ваша імя. Угадвайце, угадвайце. Вы вельмі нагадваеце нашу Касю. Толькі яна не носіць такіх мадэляў. Я сапраўдная зорка і жыву на планеце Кася. І імя у мяне такое ж прыгожае. Кася. Запамінайце. Прабачце, а ваша планета знаходзіцца ў нашай галактыцы? Дайце дакладныя каардынаты. Калі будзеце да мяне ляцець, спачатку накіроўвайцеся да Марсу, а потым на 5 градусаў павярніце ўлева да Меркурыя. І вось там я вас і сустрэну. А чым ваша зорка адрозніваецца ад нашай зямлі? Амаль што нічым. Але ёсць адно адрозненне. У нас усе дзеці глядяць шмат мульцікаў. І ў добраранку мы мульцікі паказваем. Толькі ўвесь дзень глядзець мультфільмы нельга, так і зрок можна сапсаваць. Таму лепш заставайцеся, паважаная зорка, у нас. Будзеце глядзець толькі самыя цікавыя мульцікі. І роўна столькі, колькі для здароўя карысна. Як вам зорка, Кася? Падабаецца ў нас? Ой, вельмі! Застаюся! Дзякуй за інтэрв'ю. І давайце хутчэй глядзець мультфільм,
Мы ж обяцали. А гэта так здорава інтэрв'ю даваць. А яшчэ цікавей яго браць. Мы з Лесікам адчулі сябе сапраўднымі журналістамі. Оказывается, цікавыя пытанні можна задаць нават касмічнай зорцы. А ці зможаце вы ўзяць інтэрв'ю у якога-небудзь незвычайнага персанажа? Сябры, вы жадаеце адчуць сябе сапраўднымі журналістамі? Тады паклічце сяброў, бацькоў ці нават бабуль з дзядулямі. І паспрабуйце падрыхтаваць пытанні вось для гэтых персанажаў. Напрыклад, у дыназаўра можна спытаць, ці любіць ён гуляць у футбол. А у робота ці ёсць футбольная каманда роботаў? А якое незвычайнае пытанне можна задаць вось гэтаму герою? Сябры, мы даем вам заданне узяць інтэрв'ю у незвычайнага героя. Павандруйце па казках і пагутарыце з казачнымі героямі. А вашы сябры ці бацькі памогуць вам выканаць ролю гэтых незвычайных персанажаў. А потым напішыце нам, што ў вас атрымалася. Самыя цікавыя пытанні з вашых інтэрв'ю мы абавязкова агучым у нашай праграме. А куды вашы інтэрв'ю адпраўляць? Памятаеце? Мы нагадаем: 220-114, город Мінск, вуліца Макаенка, 9, праграма «Добраранак». Ці можна скарыстацца электронным адрасам добраранак.tv@gmail.com. І хто ведае, можа з вас атрымаюцца вядомыя журналісты. І праз некаторы час ужо мы будзем браць у вас інтэрв'ю, і вы будзеце дзяліцца парадамі. А зараз самы час глядзець ранішні мультфільм. Кася, Лесік, а вы на чым больш любіце катацца? На лыжах ці на каньках? Я лыжы люблю, асабліва калі многа-многа снегу. Люблю доўга-доўга па лыжні бегчы. Калі добра разганюся, мяне ніхто не дагоніць. А я лічу, што лепш за фігурнае катанне нічога не бывае. Толькі я ніколі не бачыў, каб ты, Касечка, якія-небудзь фігуры на каньках рабіла. А я яшчэ толькі вучуся. Правільна, у Касі ўсё наперадзе. Зіма – цудоўны час, каб паспрабаваць свае сілы ў розных відах спорту. Толькі сябры, для сваіх трэніровак выбірайце бяспечныя месцы. Ага. Горка павінна быць далёка ад дарогі. І галоўнае, хутайце вушкі і шчочкі, каб на марозе не змерзлі. А на каньках катайцеся толькі на катку. І ні ў якім разе не выходзьце на возера ці раку, нават калі здаецца, што вада добра замерзла. Калі вы пасля заняткаў на вуліцы пагуляеце, спортам пазаймаецеся, тады у вас і настрой цудоўны будзе. І ў цудоўным настроі вы зможаце яшчэ больш усяго паспець. Ага. І не забывайцеся, што мы сустракаемся з панядзелка па пятніцу, зранку. У нашым добраранку!